Маёбік як жанр мала і рэдка кім успрымаецца сур'ёзна. Асабліва цяпер, калі ў нас ёсць тысячы падкастаў, відэа з айсбергамі па кожнай гістарычнай асобе. Чым тады адрозненне біяграфічных карцін? У тым, што гэта не дакументалкі і не гістарычныя факты мінулага, а з'ява сучаснасці, казка. Жыццё любога чалавека можа падарыць свой час кінамастацтву. Тое з уласцівай яму падзякай памножыць маленечкую трагедыю на вялікія экраны. Звернемся да сучаснага амбасадора аўтарскага кіно сярод баёпіка, альбо наадварот баёпікаў сярод аўтарскага кіно Кірыла Серэбранікава. За апошнія гады ён паказаў нам, наколькі гнуткай можа быць гісторыя, што Эдзічка у баладзе пра Лімонава, што Чайкоўскі, што Менгеле, а ў яго застаюцца вельмі таямнічымі персанажамі. У яго стужках няма глаў нарадзіўся, вучыўся, жаніўся, але ёсць перажыванне аднаго, часам падаецца дробязнага канфлікту, канфлікта асобы з гісторыяй.